Вітаночки, мої сябры. Наша трансляция пришла уже на ютубе покуль что. Гук маецца ці не маецца? Есть, супер. Это я уже трошечки спужаўся. Так. Спачатку першасна. Мы меняем усё, что мы маем на... Ой, мам дорогая, як яго? На твічы, боже. Как яму пусто было. Дякую, РВ, прывітанне. Зараз я толькі пазмяняю тут і всё. На твічы пакуль што павісіць, калі ласачка. А ты што сёння? Не маеш працы, чакаеш трансляцыю, як гэта разумець? О, і всё, на твічы змянілі. Выдатна. Я добра, дзякую вялікі. Дзякую вялікі, што хвалююся, трохі цікавіся. Я ўсё добра, у мяне ўсё добра. Я то думаў, ці то City Skyline запускаць, ці то Евротрак, але вырашыў ўсё ж такі Евротрак. Нешта я даўно не гуляў. Калі яшчэ танкі запускаў, калі-нікалі, ведаеш, там на выходных, то вось Евротрак. Як апошні стрым у нас быў, вось тыя пары, ён не абнаўляўся мяне по першаму нотісу ад Ютуба. Карацей, давай па планах. Давай па планах, што ў нас на сёння. Я памятаю, што было адно дасягненне, якое я б хацеў выканаць, гэта праехацца па ўсіх гарадах. Па ўсіх гарадах не толькі вось ёсць па Францыі, гэта мы зрабілі, таму што у нас Францыя быў кавалак, а тут у нас было па Італіі. Зараз я толькі найду яго. Яшчэ да халеры у нас, дарэчы, дасягненне з гэтымі цяжкімі грузамі, гэтак далей, то бок можна гэта ўсё вазіць, не перавазіць. То бок у нас план ездзіць па гарадах Італіі і цяжкія грузы вазіць туды-сюды. Scenic Road, гэта не тое. Sailor, гэта трэба будзе давесці яхту ва ўсе скандынаўскія марыны. О, мана. Так, Many Roads Lead to Rome. О, дарэчы, прыехаць у Рым з розных бакоў, гэта таксама мне падабаецца. Карацей, я лічу, што тут ужо няма чаго глядзець. Калі хто не ведае, у Евротраку выходзіла абнаўленне на гэтым тыдні. Усё ідзе па плану, так, усё ідзе па плану. Вось, і што за абнаўленне? Яны абнавілі мадэль трака, які, дарэчы, у нас зараз ёсць гэта Volvo FH. Кажуць, што яно не вельмі выглядае аўтэнтычна, што ты разумееш, што адно з дасягненняў пры гэта прывесці негабарытныя грузы па ўсім шляхам і маршрутам. Не, я памятаю, што было адвесці усе, якія маюцца ў EDLC, рознакшталтавыя гэтыя негабарыты, і пры гэтым яшчэ было выканаць усе здачы па надта цяжкім катанні. Мы ў катанні давай пакуль што так вось. Так, я ведаю. Карацей, вось, тут у гэтай вось мясцовасці не паглядзець. Ну, карацей, яны абнавілі вось гэтую мадэль. То бок у нас трошки дадалі дэталяў, там яна больш стала рэалістычна, але хлопцы, якія шараць у кадзе, то яны ўжо пазнаходзілі тое, што гэтыя ліхтары пярэднія, фары. Блях, мне ці трэба джойстик адрамантаваць, ведаю, што яго неяк можна пачысціць, ці то новы купляць. А то нават у Microsoft Flight Simulator не могу пагуляць з-за гэтага. Вось, бачыце, вось гэтыя фары, яны тыпу вужэйшыя. І сапраўды, я калі бачу ў жыцці гэты трак, ён тут у Польшчы вельмі часта выкарыстоўваецца, і яго сапраўды, вось гэтая морда, пыса, яна троху выцягнутая даверху. Ну, прапорцыянальна гэта заўважна. Ну і фары, адпаведна, таксама. Добра, так. Та не тое, я ж не тое не выбіраў. Так што на сёння ў нас па катушкі, катаемся сабе спакойна па дарогах, па гарадах, галоўнае па італійскіх. Вось. І калі ёсць магчымасць адвесці нешта цяжкае, адвозім нешта цяжкае. Так, тут мы адрамантаваліся, праўда ж ужо? Бо інакш што мы тут стаімо? Паехалі, адпачнем. Трэба будзе яшчэ на заправку заехаць.
О, тут так само Вольво стоїть побач нас. Ось так. Ліхтари тут повинні працювати. І що, ти мені не даш отпошить? Якої холери? Давай задом тоді станем. О, а тут дає. Так, хлопець мне подається глушим рукавик и отпочиваем. А у тебе розповіді, ВРВ, ти задоволена учора був такий, що у тебе все отрималося? Так, нам треба на заправку. А потом, слухайте, давайте возьмем заказ. Давайте поглядим, в яких ми городах не були яшчэ. Італійських я маю на увазі. У Катанії ми не були. О, до речі, ось можна з Месіни у Катанію зараз з'їздити. Тут ми все об'їхали на першому стрімі, коли взяли собі ДЛЦ, добре. До Катанії зараз шукаємо груз, а потім Катанцаро, Таранто, Бари і все таке. До Катанії. Палермо. Месіна, Катанія. О! Ось вона наша. Так, все отрималося. Гэта зразумела. Гэта я уже ведаю, што у тебе все атрымалася. Я за гэта вельмі рады. Галоўнае яшчэ на рукі атрымаць тое, што там атрымалася. Ну. Улезем з нашым паваротным радыусам. Вось, і калі ўжо будзеш мець у руцэ, то будзем святкаваць. Все стане на свае месцы, як належаць. Управа, добра. Гэта я табе гэтыя выспы заехаць. Да, я памятаю, што па гэтых выспах ты у першы стрым паездзіць. Месіна, Катанія, паехалі. Нейкі малы экскаватор павязем. Як ты там на наступным тыдні? У тебя ўсё пакуль плануецца спакойна? Зможам пастрыміць з табою, SnowRunner, бо я планую на наступным тыдні ўжо выйсці, так бы мовіць, на звычайны рытм, то бок не стрыміць кожны дзень сталкер, бо сапраўды ён, хай мяне прабачаць людзі, якія любяць гэтую гульню, але мне ён надакучыў. Як кажуць, усяго патроху, каб не было зашмат. Все, чапляемся, полезли. Бляха, я уже забылся, як кіраваць. Цірачом гэтым і гэтак далей. Сапраўды 2 тыдні без гульні, гэта робіць такі, бляха, адбітак на сябе недобры. Прытаміўся ты, гэта бачна? А учора, дарэчы, ведаеш, што было з гульнёю? Чаму не маглі прайсці? Я сёння знайшоў адказ на гэтае пытанне. Сапраўды проста місія забагавалася. І чэл, які павінен быў несці ключ, яго проста не было на мапе. Ну, то бок трупа гэтага, які там з гэтым ключом павінен быў быць. Вось, то бок місія забагавалася, і пры гэтым прасю яшчэ і крашнулася напрыканцы гульня. 2-3 тыжні. Не, тут ведаеш проста у чым не тое каб хіп, але проста ў адную гульню. Вось нават калі гэтая гульня добрая, проста ў адно і тое я гуляць не магу, мне так не цікава. Я звычайна камбіную, нават калі не было ніякіх стрымоў, нічога такога.
Усе гэтыя сюжэтныя гульні, то бок Цушыма тая самая. Вось, ці, напрыклад, тыя ж танкі, якія шмат гуляў увогуле, то ўсё роўна ты гуляеш, такі ўсё не залазіш, не, надаела, надакушала, трэба нешта іншае сёння. Я і то РДР 2 дышоў. Выйшла відэа, я бачу. Адзінае толькі буду заўтра глядзець. Пакуль будзе ісці монтаж на панядзелак і на аўторак Вейлгард, то буду глядзець. Пракляты стары дом. Кіша які. А мы поедем, а вы стойте. Амаль што побачу. Гэтае я заўсёды гляжу. Гэтыя цудоўныя бляха італійскія развязкі. Каб паехаць направа, табе трэба брацца ўлева. Каб паехаць налева, табе брацца ўправа. На гэтых развязках. Пра Леніна і Крупскую. Чаму? Што тут нагадвае табе? А я по Телепасе хочу проехать. Напужала, бляха. Крупская подходит до линейки, что с... А, пишет, мандаты. Сам таки. Так. Закидали гэтымі мандатамі нас ужо. Дарэчы, ж хутка выходзіць, я не ведаю, ты бачыў ці не навіны, што хутка выходзіць і Грэцыя. Можа ўжо выйшла нават, бо я там бачу некія стрымеры ўжо пачынаюць патроху стрыміць гэтых грэцкія дарогі. Я не глядзеў, не адкрываў, бо часу няма пакуль што з гэтым марафонам шызанутым маім. Вось, але ўжо бачу, тыпу, мапы Грэцыі, там, вёскі Грэцыі, ўсё такое. Так, вырва. Вельмі стары анекдот, вельмі стары. Мне падаецца, часоў Леніна яшчэ. Галоўнае, што Беларусь выйшла... Чакай, Беларусь жа ж была у гэтых аматарскіх модах яна была ж. Ці я нешта блытаю, бо Расія 100% была разам з Беларусю, я памятаю. Яшчэ прыкладна там у годзе 15-16, мабыць, максімум 18. Не, ой, помыляешься, ВРВ. У модах можна праездзіць праз увесь свет. Праз увесь свет увогуле. І Аўстралія, і Інданезія. І што там яшчэ? І Кітай, і Індыя, і Японія нават ёсць. Я глядзеў. Я гэтым цікавіўся. Ты можаш проста ўвесь гэты свет, вось нашу частку зямнога шару. Нават я ведаю, што і Афрыка ёсць.
Ну, насамрэч пра Афрыку я памятаю, што я бачыў Марокко. Бля, толькі не кажыце, што там нейкі гелікоптер будзе стаяць зараз, які мне перашкодзіць. О, можна праехаць, дзякуй Богу. Скузі, сеньоры, я спяшаюся, скузі. А чаго яго трэсло там так? Так, Грэцыя хутчэй за ўсё такім жа чынам гатовая. Не, Грэцыю ж афіцыйна гатові, ты што? Яны закрываюць Балканы, яны робяць шмат выспаў, то бок яны робяць Крыт, наколькі я памятаю, яны робяць які яшчэ Радон і Раден, ці як там гэтая выспа называецца, антычная. Вось, і яны робяць самую Грэцыю непасрэдна. Ну то бок, яны там добра, афіцыйна, усё афіцыйна. Радос, так, Радос. Ты правы, Радос. Усё афіцыйна абсалютна, то бок, ніякіх модаў, гэта будзе вось дапаўненне да гульні. Ну, асобнае DLC ў межах гульні на Steam, калі так казаць ужо. Але яны піляць. І навіть афіцыйна стрымы, я не ведаю, ты глядзіш стрымы, якія яны робяць у самім Steam, то бок адкрываеш гэтую старонку у краме, ды Крыт для нас не чужое место. Ну, амаль што беларускае, так. Амаль што беларускі Крыт ужо даўно. А, яшчэ чакай, там жа ёсць Кіпр. Яшчэ Кіпр, мабыць, гэта не чужое место. Мне падаецца, так ты хацеў сказаць. Мы ж лекцыю пра яго рабілі. А я не памятаю ўжо, прабач, конечно. У десантниках это было все. Так, у нас у баку 230 литров, ну это еще до холеры, 715 километров, як найменее. До рэчы, учора паглядзеўшы, як яны там мадэрнізавалі гэтую Volvo FH, там дадалі столькі усялякіх прыблудаў на гэтую кабіну. Там так яе можна мадэрнізаваць зараз. Ух! Просто закачаешся. Трэба будзе неяк сесці, такі відосік запіліць. Пра гэта свой трак. Як яго можна будзе. Адзінае толькі, я спадзяюся, там гэты контент, які тычыцца Volvo, ён не платны. Бляха, ну колькі гэтага смецця ў Італіі, а? Паглядзіце. Смеццезборнік нейкі. Так, вось мы ў Катані ўжо прыехалі, выдатна. Так, у нас жа ж звычайны груз, правда? Гэта я буду надзвычайны, цяжкі ці пазагабарытны. Буду ўжо тады паркаваць. Так, шукаем іншую справу. Мы ў Катані, таму мы набіраем тут Катані. І мы мяняем сендер. Палермо Катания. Давай так поглядим. Ка у нас Катания Пескара. По Пескара мы не были, мы проедем праз два города. А мне все ж таки, який город ближей до нас. Там я уже не памятаю. Турин, як далеко. У Познань, не у Рим. До речі, у Рим. А поехали у Рим. Хочу. Выйдем сюда. Давай. Ось так брама повинна открываться.
адчыняцца. Так, я, дарэчы, гляжу на Construction-сімулятор з вакна. Я памятаю, ты мне фотку дасылаў. Як там вежавыя гэтыя экраны ў цябе пад вокнамі працуюць у цэнтры гораду, бляха. Ну, выглядае так сабе. Спадзяюся, нічога не псуюць, наадварот, нешта там паляпшаюць. Каб гэта не было ў свой час як газеты. Мяне заўсёды гэта, слухай, в такіх гістарычных месцах тыпу Горадня, Вільня і ўсё такое. Вось калі ідзе нейкая праца ў цэнтры горада, я заўсёды хвалююся, што нешта там закапаюць, косткі павывозяць, карацей, ўсё, што было, ўсё, што ведаю. Я ж не ведаю, там, дарэчы, ты цікавіўся, калі ў Горадні аднаўлялі стары замак, то там же ж таксама былі інцыдэнты, калі, блядь, гэтыя ёбаныя, прабачце, будаўнікі вывозілі косткі камазамі. Іх проста лавілі за руку і казалі, бля, што вы робіце, прыдуркі. О, вожак, прывітанне табе. Італія гэта добра, Італія гэта смачна. Слухай, на жаль, тут ніяк гэта не зрабіць. Вось, ведаеш што? Вось ты мне на думку мою павярнуў. Я аб ёй думаў, калі гульню купіў, што сапраўды ў гэтай гульні зусім трошачкі не хапае вось гэтага вось штукі такой бы, якая б тычылася народнай культуры. Ты ж ездзіш па розных краінах, ты збіраеш гэты вось досвед, фотачкі робіш там сабе, відэа, ўсё такое, ты глядзіш на гэта ўсё з вакна свайго аўтамабіля і гэтак далей. А што, чаму нельга зрабіць на нейкай заправцы ці нейкай там, я не ведаю, гэтым, бляха, гатэлі, нейкую рэстарацыю, каб ты там сеў, пасмакаваў нешта такое. Ну, карацей, прыкольна, мне падаецца, было б. Заехаць у Гамбург, ды з'есці нейкую там сасіску ў цесце хаця б. Ну, класна ж. І ты пачыўка такая, бляха. Гастратурыст, нешта падобнае. Мартик Борман. Прывітанне. Я не памятаю цябе ўвогуле. Вітаначкі табе. Таму што гэта ў іншых сімулятарах ёсць. Не ведаю я такіх сімулятараў, але мне падаецца, было прыкольна. Зайшоў сабе кафешку, там паглядзеў, як яна арганізаваная, замовіў сабе, паеў бы. Было б класна, мне падаецца. Так, паехалі, мы едзем у Рым. Мартик. А хто ты? У тебя написано Борман. Прозвище Борман, зовут Мартик. Чекайте, хлопцы, чекайте, я тут спрабую, бляха, узнавіць у сваёй галаве, як паркавацца і як задам ставаць. Я другі раз уже гэта раблю і не атрымоўваецца спешна. Што азначае, бляха, немалады арганізм, разумееш? 2 тыдні прайшло, я уже забыўся, ўсё, рукі забыліся, як гэта. Так, я быў у Рыме, было смачна, але дуже шмат людзей не люблю такое. Ой, я таксама не люблю тлум, я просто люблю прыродныя вось гэтыя подорожы, усялякія вандроўкі, гэта топ. А калі тлум нейкі, фу, просто найгоршы досвед. Так, атрымалася добрага стрыма. Я разумею, дзякуй табе за пажаданне. Заходзь, калі што, буду вельмі рады. Вось, дарэчы, у Рыме ты быў, а ты так, па вандроўцы нейкай, як кажуць, па пуцёўцы? У мяне сябра мой таксама 2 разы ажно туды ездзіў у Італію. Але я табе так скажу, гэты чалавек, ён нібы гародніна адпачывае заўсёды, я такое не люблю. Я максімум магу на адным месцы сядзець, паўдні, дзень. А потым я гэта проста настолькі стамляльна, што абы куды выйсці хочацца.
А сябра мой не такі, ён наадварот, можа тыдню не сядзець на адным месцы, не выходзіць. І таму янгоны досвед гэта не так адпачынак, але я не адпачну, што з дзецьмі ездзіць, што. Так, у ВРВ, чакайце, у ВРВ выйшла новае відэа па РДР2 «Стары дом», гэта шаленства. Дзякуй, я зразумеў. Я ведаю пра гэта, я таксама сачу за гэтымі відэа. Дужа спякотна было, то бок ты паехаў у нейкі высокі сезон, так званы, калі там самае сонца. Бо так са свайго досведу я памятаю, што вось былі мы неяк на Крэце тыдзень, і мы таксама трапілі у некаторыя дні на такое спякоту, то мне таксама не вельмі спадабалася гэта. Я да сонца вельмі агрэсіўна стаўлюся. Я яго вельмі часта называю гэтым атручваючым. Бо яно так ужо паліць, так ужо смаліць. Ненавіджу гэта. Лепей сагравацца нейкай харбаты, чым шукаць прагалоднае месца, як па мне. Быў там 2 разы, хачу яшчэ. Ну ты цікава, слухай. Ты пра Крык, я прапусціў. Мы таксама хацім з жонкаю павярнуцца туды. У нас ёсць нават план, што мы там будзем рабіць у другі і ў трэці раз, крацей. Мы нават разважалі калісьці, калі з'язджалі ў Польшчу, што можа паедзем жыць на Крыт, таму што мы там, калі былі, мы пазнаёміліся з добраю жанчынай, якая атрымала рэстарацыю, яна была сама з Грузіі. Вот. Ну і крацей мы з ёй размаўлялі заўсёды аб гэтым жыцці-быцці, што яна там робіць у гэтым Крыце. І ведаем, што на той час, калі мы там былі, кватэра двухпакаёвая з кухняю на месяц каштавала 800 евро, то бок, варшаўскія цэны насамрэч. Разумееш? Вось, і таму мы разглядалі адну з магчымасцяў, каб жыць на Крыце. Але адзінае, што нас, канешне, не адзінае, але адно з гэтых рэчаў, якая ўстрымала ад гэтай думкі, гэта тое, што, па-першае, занадта радыкальная змена клімату, а па-другое, адукацыя, вось гэта ўсё садочкі, культурныя асяроддзі, моўнае асяроддзе, вось гэта ўсё мы, карацей, скіпнулі і вырашылі ўсё ж такі да Польшчы. Рацінна? Не, памыляюся. Лепшы горад гэта Ханья. Я табе кажу, мы былі ў Рацінна. Вось, але прыездам нам не спадабалася. Ханья топ. Ханья топ. Стары горад з руінамі антычнымі, плюс неверагодная колькасць пляжаў на любы густ. У Ханью абавязкова завітай, ты што? У Ханью абавязкова. Там неверагодна якасны пірс гарадскі, то бок, вау, просто у мяне нават і сёння мурашкі бяруць, калі я ўзгадваю, што мы просто ў кепскае надвор'е, там быў вецер у нас і дождж неяк, мы прыйшлі на гэты пірс, і гэтыя волны просто з такім грукатам разбіваліся аб гэтыя камяні на маяк. Вау, просто ўражанне на ўсё жыццё. Ды і у цэлым там просто вельмі цудоўныя вулачкі, мы гулялі па гэтым горадзе. Было класна. Усё, трэба ехаць, уламаў. Дзе грошаў купіць? Чакай, калі я не памыляюся, вы ж удваіх, ты і жонка. Я забываюся, ты прабач, калі што. Там жа ж танна на дваіх з'ездзіць. Там бярэш сабе на тыдзень, дарога ў цябе аднімі, колькі там, $500, пражыванне $500, то бы ты $1000 і ўсё. І ты свою мару здзейсніў. Адносна танна, толькі мы заўсёды з жонкой ржэм, бо кожны год, вось не паверыш, але кожны год спраўджваем цэны. Кошты на пражыванне, на дарогу і ўсё такое. І кожны год мы ржём з таго, што білет туды каштуе вельмі танна, там 120 злотых.
Можа быць, а то і 100, а то і 80 мы неяк бачылі. А наадварот, калі вяртацца, блядь, усе 400 карацей. На чалавека, а то і 600. А асабліва калі жонка скідае. А гэта абавязкова, РВ. Без гэтага жонка не едзе, ты едзеш адзін. Калі яна не скінецца. Пусти. Собака вымусила остановиться. Я зрабіў жонца падарунак, пакуль грошай няма, хоць ты не вяртайся. Ах вы якія ўсе, а? І тут падарунак, і там падарунак. Добра вам. А мне зараз, думаю, галаву ламае, што дзецям купіць. Не, старэйшаму мы ўжо ведаем, што мы купім на каляды. Сярэдняй яшчэ не думалі, але у мяне думкі ёсць, я ўпэўнены, што гэтая думка спрацуе, толькі трэба абмеркаваць з жонкаю. Малодшаму мы таксама прыдумалі, дарэчы. Так, нам направо. Як заўсёды, трымайся правага боку, каб паехаць у левы. Ой, боже, я забыўся, нам жа заправіцца трэба, дзякуй богу, яшчэ не чырвоная. Карацей, вожак, мы таксама. Кожны год з жонкаю сядзім і чакаем, пакуль у нас з'явіцца грошы. Але, курва, ну, вось зараз пераехалі і збіраем грошы на кватэры, разумееш? Усе, вось просто ўсё, што застаецца. Любую, як кажуць, капейку, любы грош. Усё ідзе на першы унёсак, каб сабе набыць кватэру. Паглядзім, калі ўдасца, то ўжо ў наступным годзе будзе свая. Не, то можа псіханем ды паедзем. Хто яго ведае? Часам потым, як гэта, жалееш, так, што паехаў псіхануўшы. Але потым адпачуўшы разумееш, што не ўсё так кепска ў сваім жыцці. Ёсць заради чаго жыць і трываць, як кажуць. Фіаты, дарэчы, перада мной фіаты. Так, у мяне нічога не застаецца, таму мне прасцей. Ну так, ёсць у гэтым сваё шчасце, калі нічога няма. Птица вольная. Так, мы ў Месіне зараз на паром. Слухай, зараз нешта я казаў пра жалееш. Жалееш гэта па-расейску. А нешта ў галаву не ўляцела слова на беларускай мове. Шкадуеш, бля, вось дурань. Я кажу, калі у тваёй галаве 4 мовы штодзень круціцца, гэта так кепска. Гэта не тое, каб прызвычаецца да гэтага цяжка. Гэта проста блытаніна жудасная. Я иногда нават з гэтымі так шкада. Я калі-нікалі нават меты стаў весці. Просто запускаю, бля, і на беларускай шпарыш, а потым узгадваю, што ёб твою мать, не ўсе ж разумеюць. Не ўсе з каманды ведаюць беларускую. І вось у чым крыўда? Прыходзіцца выбачацца. Ты разумееш? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я нават стрэлкі. За родную мову прыходзіцца выбачацца. Ось, ладно, неяк перажывем. Так, у мяне таксама 4, а то і 5. Ну вось, глядзі, у мяне расейская зразумела, ангельская таксама, беларуская, польская таксама зразумела. А 5-я якая? Нямецкую часам ужываеш? Бо я нямецкую ўжываю, бля, 2 разы на год, не больш. Так ужо шчыра. А, украінская, чакай.
Яшчэ украінская прысутнічае. Не, ну украінская як свая ўжо. Там розніцу гэту амаль не адчуваеш. Але ж тут вулачкі гэта такія пакручастыя, туды-сюды, ўправа, ўлева. Тут петелька, там закуток. Прикольно. Не надта зручна для цірача, але тым не менш прыемненька. Едь просто. Так, калі б яно было ўсё так проста. Але часам не так. Трэба неяк, ведаеш, я сабе падумаў, мне на маім кампе, калі што зараз ужываецца 3 жорсткіх дыску. Адзін SSD M2, другі SATA 3 і трэці HDD. Вось, я неяк задолбаўся, бляха, з прасторою на гэтых, вольнай прасторою на гэтых дысках, бо яго няма. Я ўжо сеў пазаўчора, мабыць, пачаў выдаляць. Call of Duty прыйшлося выдаляць, Moon Mystery прыйшлося выдаляць, бо не хапае прасторы. Я ўжо такі задумаўся, што трэба купляць нешта яшчэ. Знайшоў сабе вонкавы дыск, магчыма, ён неяк выправіць сітуацыю на 8 гігабайт. Можа, яго хопіць нарэшце. О, заправачка нам сюды. Паліўная станцыя, ты наша. В пожанку. Так. Ой, некая незвычайная тут. Все, заправляемся. До рэчы, хутка ўжо і спаць прыйдзецца, колькі ў нас там да Рыму. Пакажы нам адлегласць, калі ласачка, бо мы толькі што ж пераехалі, правда? 583 кілометры. Не паспеем мы. Прыйдзецца недзе спаць, адпачываць па дарозе. Забаўна, дарэчы, бачыце, на дарозе злева мы таксама заехалі на заправку, толькі заправіцца, і на гэтым баку тое самае зрабілі. Нейкае тут месца магічнае, дзе паліва канчаецца. Ух, якая прастора. Праз вакенца бачна. Шэй. Трымайся лініі, трымайся свайго пасу. Ты зараз не робіш справу. Сельгаз па лінійкі.
У Сталкера 2 есть песня про Лукашенко. Не сумнеюся, што калі б яе не было, яе б трэба было дабавіць. А, кстати, дарэчы, ты чуў такі момант, што мноства блогераў расійскіх яны так нармалёва бомбанули ад таго, што Сталкер ўсё ж такі выйшаў без расійскай мовы і гэтак далей, бо аказваецца, у іх нават былі свае паблікі і ўсё астатняе па Сталкеру першым. Вось, і яны там пачалі выёжвацца. Вось, і шмат каго там забанілі. Карацей, у Олдбоя сёння раніцай я глядзеў відэа, выйшла. Сітуацыя, канешне, вельмі прыемная такая. Ну, троху забаўная нават. Як усялякі бомбанулі, бо іхная справа нармальным людзям не зразумець. Не, ну там же ж яны не могуць нармалёва на гэта рэагаваць. Яны тыпу патрабавалі, каб выпусцілі гэтую агучку, выпусцілі мову і ўсё астатняе. Інакш яны там апублікуюць дадзеныя распрацоўшчыкаў з адрасамі, пашпартнымі дадзенымі і ўсё такое. А ў адказ украінская суполка, ўжо не казалі, хто якая. Яны пачалі іх бамбіць страйкамі там, усялякімі атакамі досаўскімі і гэтак далей. І потым яны там у ТГ сваім пачалі выбачацца, казаць, што іх не так зразумелі, ўсё не так адназначна. Усё іх па-свойму, жыццё неяк ідзе, яны ў сваёй рэчаіснасці неяк жывуць, дажываюць. Рэвен, прывітанашкі. Удзень ездзіць нудна, а гэта не ад мяне залежыць, гэта проста зараз час такі. Мы выкарыстоўваем свае магчымасці на 100%, таму мы і ноччу, і ў дзень, зараз дзень. Так ужо пашчасціла нам. Бачыш, дзе мы едзем? Прыгажосць, прыгажосць. Хай сраку смокчуць. Як найменей. Слухай, я б нават напісаў, ведаеш, хай працягваюць смактаць сраку аднаму чалавеку. Як казаў гэты іх пясняр, як яго, ДДТ, Шаўчук. Шаўчук казаў, што родзіна гэта не срака прэзідэнта, таму нельга яе цалаваць. А яны працягваюць. Вітанашкі, Анюта, вітанашкі. Не так адназначная пняю сраку. Зато гісторыя ж ванітавала. Ну, я сёння пабачыў у Олдбою. Ён выпусціў цэлае відэо на 13 хвілін. Мне спадабалася просто. Ну, але ўсё роўна, вось, бачыш такой, просто расчароўваешся у, як правільна сказаў Олдбой, у гэтых добрых рускіх, тыпу, якія там нібы такія добрыя, але ж пакуль нешта там у галаву не стрэльне, яны бац, адразу зэтнікі. Просто. Наколькі прапаганда прапітвае ўсё грамадства расійскае, просто жудасць бярэ. Ой, усё правильно сказаў. Ой, нішто сабе, ранішні стрым, 7 гледачоў, да вы што, людзі, бляха, вы ў пятніцу працаваць зусім не хацеце? Падурэлі? Стрымы глядзяць, бляха-муха. Ці гэта вы проста сумавалі так па гэтых стрымах ранішніх? За колькі? За 2 тыдні? 2 тыдні толькі прайшло, правда ж? Што ўвечара стрыміў? Але ўсё роўна, слухайце, што дзіва, учора я сядзеў падрахоўваў ужо такі, бачыце, прамежкавы нейкі вынік, нягледзячы на тое, што колькасць падпісчыкаў па
за 4 тыдні. Яно вярнулася на былы ўзровень, які быў да мінулага эксперыменту, то ўсё роўна пакуль што не павярнулася колькасць праглядаў. Вось гэта дзіўна, то бок неяк не хапае ахопу новай аўдыторыі ўжо. Трэба прыдумаць нешта будзе. Вось неяк Рэйван пісаў, дарэчы, што TikTok прыцягвае новую аўдыторыю. Я ўжо пра гэта задумаўся троху. Трэба, мабыць, і шорты папіліць яшчэ. Яшчэ шорты павінны прывабліваць новую аўдыторыю. Так я паглядзеў па статыстыцы на маім канале. Пятнічка, працуем. Так, ой, чакай. Там шмат чаго было. А я прапусціў усё. Зараз я павярну, выеду кудысьці на роўную дарогу, прачытаю. Вось тут ёсць момант, усё правильно сказал, мне цётка фашыстка, бабе 60+, а ўсё туды лезе хвароба, напэўна. Ну, слухай, у мяне тут толькі адзінае, што бачыш, у якісьці момант чалавек, я зараз маю на ўвазе любога чалавека, абсалютна, у якісьці момант у яго нейкая звычка складаецца, адкуль ён бярэ інфармацыю. Вось, напрыклад, як у мяне, я сёння тэлебачанне не гляджу, не тое, каб сёння, давай так, шчыра. Я тэлебачанне перастаў глядзець, ведаеш, калі? Навіны, вось менавіта, вось як крыніцу навінаў. Бляха, ну магчыма з году так 12-го, можа з 10-го нават. Вот калі была крыза, вось можа падкажа мне Анюта моя. Вось прыблізна вось у той 10-й год мы просто перасталі ўключаць тэлек у якасці інфармацыі. Мы толькі ў якасці забавы нейкай. Так, каб нешта паглядзець, той жа ж футбол, той жа ж фільм нейкі, ўсё такое. А як крыніца інфармацыі не. Вось у гэтага пакалення, лічы нашых бацькоў, так, 60 до 50+, у каго як. У іх гэтая звычка сфармавалася, калі не было нечага іншага там, толькі тэлебачанне. Вось. І адзіная іх праблема тое, што яны, як, дарэчы, нашыя прабацькі, то бок бабулі, дзядулі і гэтак далей, яны нават не ставяць пад сумнеў тое, што яны чуюць. Просто вось тыпу крытычныя думкі адсутнічаюць. Гэта опять же я бачу, часта здараецца, калі ты просто стамляешься перапрацоўваць вялікую колькасць інфармацыі, шукаць фейкі, гэтак далей, перадумваць усё гэта. Ось, і просто засяроджваешься на нейкай крыніцы, у іх гэтая крыніца і ёсць. Ім так прасцей жыць. Давай так, не прасцей, шчаслівей, бо інакш мне падаецца, калі яны упусцяць у свой, давай так казаць, дом, пад свой дах, штосьці іншае, яны просто вар'яцець пачнуць, мне падаецца. Як гэта, бляха, Расія, спадкаемца СССР-у, вось такое можа вытвараць. Яны нават не чуюць, што яны ўсю гісторыю гэта робяць. Гэта не тычыцца выключна вось гэтага моманту сённяшняга. Гэта было на працягу ўсёй гісторыі. Так, калі ў Польшчу пераехалі, то крыху глядзелі спачатку целек тут, потым і тут перасталі. Так, бо іншай крыніцы не было, так, сапраўды. Увечары не маглю глядзець, а ўранку ёсць магчымасць. Па цябе, Рэйвен, абсалютна зразумела. Ты ўвечары сам стрыміш жа свой контент, таму абсалютна зразумела. Ты там чат Твіча чытаеш яшчэ ці што? Чытаю, але ў мяне няма паведамленняў, калі што. Ну, то бок ён выведзены, я бачу яго. І учора, дарэчы, ніхто нічога не пісаў, як, можа, і памыляюся, не? Не, нічога ніхто не пісаў учора. Было на Твічы ціха. Адзінае, дарэчы, што на Ютубе, што у Твічы, у мяне лічыльнік, ён заўсёды паказвае 1. Калі б я не зайшоў на сваю трансляцыю, заўсёды 1 паказвае, то бок сапраўды ніхто не глядзіць і не праглядзіць. А мне просто сістэма не паказвае, бо я калі звычайна вечаровы стрым гляжу у раніцаю статыстыку, ну там 7-8 праглядаў ёсць. І я такі, бляха, дзе ж яны былі, ні каментаў не было,
Так, мы стаміліся, нам трэба шукаць адпачынак. Ой, так. Хлопцы, дзе мы тут адпачыць можам? Бляха, італійцы, вы падурэлі? Амаль што да месца трэба даехаць, да Рыму. Можа мы даедзем, а можа не даедзем. Не, мы не даедзем, мы атрымаем да халеры мандатаў, да яшчэ і прыснуць можам. Паехалі сюды ў правы бок. Вось так. Чакайце, выверну, прачытаю сёння. Так, час ланчу. Ты там тычыце, што калі ў Польшчу пераехалі, глядзелі гэта чат, дзе Twitch кліша, гэта варуе нешта блытае, я не бачу нічога пакуль што тычы. Так, а мы не бачым чат Твіча. У сэнсе. Ты хочаш, каб я вывеў на экран чат Твіча, ці што? Так, не спаць, не спі. Разлупі вочы свае. Просто незразумела, на якія пытанні адказваеш. У нас у чаце іх няма. Вось яно што. Калі вы не бачыце нейкія паведамленні, я вам прапаную зрабіць наступнае. Под ютубам абірайце, дзе знаходзіцца чат напісанае. Вы клікніце туды, і вы заўважыце, што у вас, хутчэй за ўсё, будзе выбраны топ-чат. А трэба выбраць інтэрактыўны чат. Зрабіце гэта, і ўсё будзе добра. Павінна быць добра адразу. Таму што Twitch, не, тут маўчаць людзі там, ці ўвогуле нікога не, я не ведаю. Піша, што я адзін сам сабе гляджу. Вось, і гэта чат маўчыць. Так. Цішэй. Паверні мне мапу. Так. Зараз заедем адпачыць. О, выдатна. Адпачываем. Ну вот, вось, я ж кажу, топ-чат. Чакай. Зараз я тут паузу поставлю. Ну. Пагляжу, ці затрымка адбылася. Не, у мне кажа, што ў жывым эфіры ўсё. Зараз я праверу затрымку ў наладах Ютуба, чакайце. Ёсць сюды. Бо я ставіў найменшую, калі што. Так, яна і стаіць. Ультра-лоу. Не, ўсё павінна быць добра, дарэчы, па затрымцы, то бок яна павінна быць прыблізна каля 10 секунд. Не больш. Так, і хто такі вуглу-скр? Что такое вуглу-скр? Вы ко мне пробачьте, я часом не разумею вас. Так, все, отпочили, вертаемся на шлях до Рыму. Спочатку читай. Чекай.
Чат мовчить і тільки чутно, як у углу скребет миш. О, в углу Не ведаю я у чым жарт, прабачце. Занадта я стары для гэтага. На ронде 9 с энтузиастом. Так, выехали з Неаполю, до речі. Ще одне містечко, яке ми відвідали у Італії. Давай, чиняй. Чиняй браму, ну, хочай. Май що зупиніться, завсюди треба. Так. Гульня слов. Пробіл після поставити треба і прочитати. Потім давай ніяк зроблю. Нешта занадто складане тут. Як їх ребуси, їх же ребусами називають такі моменти. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Так, 190 кілометрів зосталося до Риму. Добре. Не звертай увагу, добре, як скажеш. Буду сачити за дорогою. Нечто разогнался, бляха, 112. Вы что, подурели? Фуры по дорогах летают. 112 км. А з чатом, до речі, Анюта розібралася, змінила на інтерактивний чат. На звичайний, а не топ-чат. Все отрималося, бачиш всі повідомлення, коли що. О, видатно. Бачиш, як все працює. Гэта я, калі што, полезны ішоў, калі Ян пісаў нейкія паведамленні, памятаеш, вельмі давно. Ян пісаў о шматых і такія змястоўныя, а я палову просто не бачу. Ён потым скардыўся. Вось, я знайшоў вось гэтую незвычайную наладу, што, аказваецца, па дэфолце чамусьці. У Ютубе, калі ты адкрываеш стрым, адкрываецца топ-чат. То бок, якімсьці чынам сістэма сама вырашае, якія паведамленні табе паказаць. Ну вось куды ты ўлез тут? На Альфа-Ромео, паскуднік. Як у цябе на працы, дарэчы? Сёння адна зноўку ці не?
Сёння весялей. Система клапоціцца аб стрымеры рабіць топ-чат, або каб менш чытаць было, а то ляцець будзе хутка. Можа і так. Занадта клапатлівая, нібы ведаеш там, як яе, божа, курыца-матка. Што нават цапляню не дае выйсці з-пад сабе. Тут яна проста прыбірае гэтае паведамленне. Вось, а ты іх не бачыш і не разумееш кантэксту і зместу. Так. А ты, я, дарэчы, Рэйвен, не глядзеў ужо тыдзень твае стрымы. Ты там дапіліў гэтага мышавура, мыша-павука, які даядаў жука гэтага зялёнага? Ці яшчэ піліш анімацыю гэта? Таму дзед не разумее, хто такі Вуглускр. Я потым у Ані запытаюся, і яна мне растлумачыць, калі ты на тое ўжо пайшла. Бо я не бачу ніякага жарціку тут. Так, тое дапіліў даўно, паспеў мыша сталкера намаляваць. Воу! Добре, я потім прочитаю вервепу. Дякую. Миш сталкер, гэта круто. Дарэчы, ён бы замест гэтага тушкана, які там сапраўды ёсць, мне падаецца, было б лепш. У Раттенрайх. Можа быць, дарэчы. Не, калі што, калі ВРВ ты не ведаеш, то Рэйвен, ён малюе мыша-павукоў, то бок такі нібы мутант з павучынымі нагамі, вось, але пры гэтым шматвокае такое стварэнне. Але пры гэтым, канешне, згадваецца адразу мыш, таму што яна цела мае мышы, ну і ўсё такое. Паехалі сюды. То бок там такі мутанцік. Каб выклікаць, я так разумею, трохі шоку у арахнафобаў, ось, і ратафобаў усялякіх, хто баіцца мышэй і павукоў адначасова. Прикольная, дарэчы, прикольная. Анекдот пра павукоў, можа, і ведаю. Я так не ўзгадаю. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Так, ну гэта ж мы ўжо у Рыме ездзім, правда ж? А то я табліцу прапусціў, якая казала, што мы ў Рым прыехалі. Нават фотозона ёсць на кальцы тут. Трэба будзе сфоткаць, няхай уначы, але каб у залік пайшло. Апрілія. Я ведаю матацыклы Апрілія. Дарэчы, кажуць, неблагія. Што ты фоткаць не? Што за хмызы, алё? Артена? Что такое Артена?
Так, природа стварае павука і кажа: я дам табе 8 вокаў, а павук пытаецца, навошта мне 8? Яна адказвае: я не ведаю нікога і нічога, каму б паспатрэбілася 8 чаго-небудзь, таму трымай 8 ног, 8 рук і нітку з дупы. Рыхтык твой гумар, ну, і нітку з дупы. Не, ну, гэта, канешне, смешна выглядае, калі толькі вось так, з пункту гледжання звычайнага чалавека, сярэдняга чалавека. Але калі ты ведаеш добра паўкоў, то проста захапляешся, наколькі эвалюцыя здольная ствараць такіх вось істот. Як гэта ўсё фармуецца выпадкова. Карацей, у іх жа ж там не проста 8 рук, 8 ног і павуцінне са сракі. Вось, а просто, ну, абсалютна розныя, пры гэтым пры ўсім паводзіны. І яны вельмі добра, калі што, навукоўцы ўжо даказалі, што яны вельмі добра адаптуюцца. Яны мяняюць свае звычкі, у іх ёсць магчымасць адаптавацца на генетычным узроўні, вось тое, што называюць вельмі часта безумоўным рэфлексам, які тыпу перадаецца генамі. Ён у іх працуе на працягу, ну, менш 10 пакаленняў, мне падаецца. У іх фармуюцца новыя звычкі, то бок гэта настолькі унікальная істота для нашага свету, што проста вау. Так, і тут нам налево. Skręć w lewo. Koniec trasy. Так, у нас же ж зноўку звычайны груз, а не цяжкі, таму проста аддаем. Continue, continue. Так, о, імператор называецца дасягнение. Вось яно што. Злева ўнізе яна была толькі што. Ну што, шукаем наступны наш заказ, і мы шукаем яго з Рыму. У Монпелье не цікава, у Тулузу не цікава, не цікава, нас цікавіць толькі Італія. Інсбрук, Кальярі, Сасарі. Так, не. Рим, Ліворно. Мы былі ў Ліворно? Былі. І у Катані мы таксама толькі што былі. У Венецыю былі. У Неаполі таксама толькі што заязджалі. Гэта ён паказвае. Неаполь, калі што, вось, калі бачыце, лепш мышу пакажу, вось ён. І вось гэтае месца одно относіцца да Неаполю. Капца, бляха. Верона, былі. Вілля Сен-Джованні, былі. Парма. О, в Парме не былі. Паехалі ў Парму. Разворот. «219 километров проехать столько, каб добрать груз. Вау!» Вось гэта нас пасылаюць, конечно. Куды падалей.
А дарэчы, цікавыя факты пра павукоў. Вы ж чулі, што павуцінне гэта фактычна самае моцнае валакно, якое з'яўляецца натуральнага паходжання. Пры гэтым пры ўсім пакуль што яшчэ нават і штучнага паходжання няма валакна, якое пераўзыходзіла павуцінне па магутнасці і трываласці. Неяк вучоныя спрабавалі зрабіць павуцінне штучна. У іх атрымалася, але метр, мне падаецца, яны там неяк падлічылі, што, па-першае, яно атрымалася таўсцей, а па-другое, кошт метра гэтай ніткі, ён быў вышэйшы за $200. Бок, ну, такое сабе. Едь просто. Так, не ад некаторых павукаў атрымліваецца такое павуцінне. Ну так, не ад усіх, але ўсё роўна у сярэднім павуцінней надта ўжо... Чакай, карта ці што тут? Надта ўжо моцная штука. Бо яна колькі там? 10 мікронаў у таўшчыню. Пры гэтым яна трымае вагу, якая яе пераўзыходзіць прыблізна у 1000 разоў, ці колькі там, ці пару тысячаў разоў. Там фішка ў тым, што павуцінне дрэнна ламаецца на расцяг, так. Так у гэтым і сутнасць усіх валокнаў. Менавіта гэта і выкарыстоўваецца, калі людзі пачалі рабіць вяроўкі, тросы і ўсё астатняе. Каб на расцяг яны былі трывалымі. Ну, ўсё, раніца прыйшла. Неяк хуценька, дарэчы. Заўважылі, дарэчы, што ў Італіі шмат гэтых платных дарогаў. Проста, бляха, што 10 хвілін, нібы мы праязджаем праз нейкую браму, дзе з нас смокчуць гэтыя грошыкі. То 10, то 30, 140 еўра. Мінус, мінус, мінус.
Дзед, ёсць жа, можа, каб прыбраць шлагбаум? Мод? А, мод, каб прыбраць шлагбаум. І што? Хочаш чым скарыстацца? Ты лепш паглядзі на світанак, які вось у люстэрках справа злева, а? Прыгажосць якая адбіваецца. Ліворно. Чамусьці мы едзем на Ліворна. Ну няхай. Не навальніца ў Старкі. Гэта факт. Гэта абсалютна факт. Дзякуй Богу, тут няма гэтага. Ты поедзеш і такі хоба табе ў тарнада засмактала. Выкинула, бляха, за паўсвету ад кропкі. Ехаў у Рым, бляха, апынуўся ў, не ведаю, там, бляха, у Балгарыі якой-небудзь. І такі, было б ж нашмат цікавей. Не ведаю, неправда, Рэйвен. Не паўсюль патрэбен экшон гэты. Не паўсюль і не заўсёды. Раней казалі, што увага, ідзе выкід. Раней казалі, нешта ўзгадалася, што за кніжкаю людзі забаўляліся, так? Адкрывалі, чыталі. Гэта было, лічылася забаваю нейкаю, гульнёю. А сёння людзі, бляха, за кніжку адпачываюць. Дарэчы, гэткая гульня Pacific Drive. Так. Але, слухай, я глядзеў, я не вытрымаў нават аднаго стрыму. Мне падавалася ідэя вельмі добрая. Канцэпцыя насамрэч добрая, мне падаецца. Але вось, паглядзеўшы, ну, там атрымалася прыблізна паўгадзіны. Я такі, да, нават спрабаваць не буду. Проста не пайшла. Настолькі добрая ідэя і настолькі сапсаваная была, што, ну, не спадабалася зусім. Драйв з Райаном Гослінгам. Ведаеш, што нешта знаёмае, нібы глядзеў і такі падаўся прахадніком нейкім. Чым не зайшло, тым, што сам гульнявы працэс неяк, ведаеш, пабудаваны быў на кшталт рагаліку. Ты ў зону кідаешся на гэтай машыне, там збіраеш усё, што табе трэба, і вяртаешся назад. Не хапала менавіта нейкага ўзаемадзеяння чалавека, не ведае, нейкай гісторыі больш глыбокай. Халера яго ведае. Ну, не зачапіла. Я проста стаміўся глядзець нават на гэта, і жаданне пагуляць у гэта нават не з'явілася. А вось калі глядзеў трэйлеры і ўсё астатняе, ну, так, было зроблена добра. Хацелася пагуляць. Нейкую вёску прыехалі, бляха. Фу і спа. Вось жывуць тут людзі сабе, бляха, гора не ведаюць. Хаця, канешне, магчыма, ведаць. Гэта так. Але тое, што мы адсюль прычэп пацягнем, канешне, гэта па гэтых вулачках.
Так, ну дзе наш прычэп? Я спадзяюся, яшчэ актуальны ваш заказ? Ой, ты, бля, сур'ёзна. Ён скіпнуўся. Пакуль мы даехалі, я нават не паглядзеў. У Піскар. Паехалі ў Піскар. У Піскару мы таксама не былі. Ой, так, у кінастужцы ад белтай радыёкампаніі Драйв. Што? То літаральна ў сэрцы как гісторыі і драматызм мяне не цікавіць. Лепш дайце цікавы свет, механікі цікавы, каб у ім узаемадзейнічаць, а? Так, а ён на тым баку стаіць на правым. Бачу сцяжок. А дарэчы, я і сапраўды стаў больш заўважаць, што больш і больш людзей з'яўляецца цікавасцю такіх вось як у Рэйвена. Калі табе цікавіць менавіта геймплей, вось гэтай механікі і ўсё астатняе, і яны ідуць уперадзе сюжэта і нешта падобнае. Мне падаецца, гэта таксама проста такая вось плыня, мабыць, развіцця можна назваць яе, гульняў, таму што я пачаў гуляць у гульні, калі быў малы, яшчэ ў 8-біткі, усялякія, гэтак далей. І асноўныя захапленні ў той момант у жыцці я атрымліваў з кніжак. Понятно, зразумела, я так думаю, вам усім, што там і сюжэт, і завязка, развязка, і асноўны сюжэт, усё гэта ёсць у кніжках. Гэта неад'емная частка, інакш ніхто не будзе гэтае чытаць. І вось, можа, маладзейшым, маладзейшым гэта не так патрэбна, бо яны выраслі ў іншых умовах, напрыклад, трохі пазней, калі ўжо быў які-небудзь Doom 1, 2, 3, ці, мабыць, вось я яшчэ гуляў, калі падрос, то Duke Nukem. Памятаеце такую гульню Duke Nukem? Цудоўная гульня была, не? І тут ужо глядзіш, усё больш і больш людзей, якіх проста цікавіць вось сам геймплей патыцкаць незвычайным чынам, якімсьці новым такім досведам узбагаціцца. Так, востры кон, цікавы сеттинг. Сюжэтная лінія чалавек вывучыць усе прыкладна каля 13 год, таму зараз чакаць бессэнсоўна. Ну, неправда, не. Я ведаю, што, напрыклад, параўноўваю сярод сваіх дзяцей, у якіх розніца невялічкая старэйшых, 15-13 год. Старэйшаму падабаецца менавіта тое, што напісаў Рэйвен. Цікавы сеттинг, цікавы свет, давай даследаваць, давай вывучаць, а можна гэтак зрабіць, а можна гэтак спалучыць адно з іншым, і гэтак далей, і гэтак далей, то бок. Гэта ўсё пра Майнкрафт, пра Раст і ўсё астатняе. То бок вывучаюць, спрабуюць нешта новае, карацей. Як бы такія творчыя людзі, нібы разумееш, заўсёды нешта робяць з гэтых камянёў і палак, нешта новае. І ў той жа час мне нават не геймплей трэба, менавіта сусвет, калі ён файны, то можна нават сімулятар шпацыр гуляць. Ну, вывучаць можна, напрыклад, так. Вывучаць, як ты напісаў, сусветы механікі, якія былі зададзеныя распрацоўшчыкамі. І ў процілегласць гэтаму дачка, так, якая заўсёды ў гульнях яна можа проста, прабачце, выдрошваць адзін і той жа момант, адзін і той жа сеттинг у гульні, але пры гэтым ёй патрэбна, каб былі цікавыя персанажы, каб яны былі прапісаныя, каб гэта было не проста нейкі скін, а яшчэ гісторыю да гэтага прыцягнуць абавязкова, што гэты скін з'яўляецца там такім-то і такім-то, і такім чынам вось ён уплывае на гэта, у яго вось такія якасці ёсць і ўсё астатняе. То бок, ну, адна сям'я, два чалавекі, розны падыход да гульняў.
А я ж люблю сюжэты менавіта, каб гэта было цікава глядзець, цікава гуляць, каб была завязка, развязка, каб мараль абавязкова была. Просто must have. Любая гульня павінна мець мараль там. Не можа быць таго, каб просто чалавека выпусцілі, для мяне, на мой погляд, каб чалавека просто выпусцілі, нібы нейкую пачвару ў лес, тыпу давай, рабі што хочаш, што табе заўгодна. Не, павінна быць нешта яшчэ. Павінна быць нешта большае. Так, у нас по паліву ўсё добра, толькі па стаміне не ўсё добра. Таму 264, а мы паспеем, слухайце, мы праедзем, нават адпачываць не будзем. Ужо на нашай гэтай мэтавай кропцы мы адпачнем, калі завезем тавар. Ну, груз, не тавар. Вось, дарэчы, мала хто глядзіць Veilguard. І каментары такія цікавыя, што тут адбываецца, там былі і ўсё такое. Але мне чамусьці, вось калі я здымаю, мне цікава, вось я сяжу гадзіну, там, 2, здымаю 2 серыі запар, і бляха, ну мне хочацца працягваць. Я не ведаю чаму, проста гісторыя глупая, не магу проста. Ну неверагодна глупая. Яны проста навалялі эльфу, і пры гэтым не падумалі, ніяк не пад сумнеў не паставілі тое, што эльф рабіў добрую справу. Ну і, блядь, атрымалі сабе зерх-сіці нейкі. Гэта як найменей эфект. Зараз яны самі спрабуюць зрабіць тое самае, што рабіў гэты эльф. Ну, такая лухта проста неверагодная. Паднесена было вельмі кепска, мне падаецца. А сама такая, канешне, гульня неблагая, пакуль што. Так, ой, чакайце, да халеры, што там напісвалі. Сюжэт заўжды не імерсіўны, адчуваецца штучна. Няма волі, нават калі ёсць разгалінаванне опцыі, шаную пачуццё адзіноты даследавання. Гэта зразумела, я ніяк не супраць гэтага. Я толькі за, того кожнаму свае. Так, па тэлефона з нумарам без нумара назвалі маё імя, прозвішча, адрес і няправільны адрес пошты. Сказалі, што учора я на нейкім сайце ўзяла крэдыт на 3000 евро. Што за развод? Ну, недзе сперлі проста гэтыя дадзеныя, якія ў іх былі. Вось і ўсё. Звычайны скам, так і ёсць. Маўляў, раз не вы, то ваши дадзеныя скралі. Хутка, маўляў, з паліцыі патэлефануюць, будуць высяляць, што і да чаго. Шкадую, што трубку ўвогуле ўзяла. Бывае, Аніта, бывае. Магчыма, і мне хутка пазвоняць. Зараз едем, дзяўчына, зараз едем.
Дарэчы, калі ўжо такая мова пайшла, я калісьці глядзеў праходжанне, ну, не праходжанне, гульню, як чалавек пачынаў у сярэднявеччы гуляць, як ён тыпу дынастія, нешта падобнае яна называлася. Там развіццё, тыпу ты адкрываеш сабе розныя магчымасці, каб вёску пабудаваць. Усё гэта можа хтосьці там ведае, ці каму цікава такія гульні. О, Хантер, вітаначкі, я толькі праглядзеў, на твічы ёсць падпісачка, любіш Вольва, мне таксама вельмі падабаецца. Нават калісьці разважаў, каб сабе купіць, пад сраку ездзіць. Дзякуй табе за падпісачку. Manor Lords, чакай, Manor Lords. Гэта не тое, што Рудзі гуляў в РВ. Там, тыпу, вёску будуеш менавіта. Я пра гульню дынастія, мне падаецца, она ўсё ж таки называлася, дзе ты гуляеш за аднаго чалавека і літаральна там ходзіш, робіш дрэвы, збіраеш сабе на дамы, усё такое, можаш прыйсці ў іншую вёску якую-небудзь, заханціць сабе нейкую там дзеўчыну, мужчыну, каб ён прыходзіў да цябе ў вёску, і вы там, ну, ты яго прызначаеш, калі ён пагаджаецца там з ім, размаўляеш, каб, глядзіш, ты замак можна сфоткаць, зараз сфоткаем. Вось, ну, калі ён цябе лічыць там сябром ці нейкім такім добрым чалавекам. Вось, і вы ўжо потым у гэтай вёсцы тыпу разам працуеце, толькі ты яму даеш. Так, давай вось так. Стоп. О. Ці ён там будзе здабываць ежу, ці ён там будзе нешта паляваць, наадварот, сеўбою займацца, ну і гэтак далей. Можаш таксама сабе і жонку знайсці, і дзяцей заводзіць, карацей, там сэнс у тым, каб арганізаваць сваю дынастію і перарасці з селяніна ў нейкага шляхціша, пабудаваўшы вёску, а то і нават маленечкі горад. Medieval Dynasty, так, во, ты правильно узгадаў, Medieval Dynasty яна называецца. Там і рыбу лавіць можна было. Ты ідзі адсюль, прычапіўся, бляха, клешч. 2 мандаты выпісаў. Карбінерій. Радаваўнічых сімулятараў зараз стала раптоўна шмат. Трэба будзе штосьці памацаць, бо не спрабаваў ніколі. Ну, дарэчы, сёння было такое меркаванне ў аднаго з чалавекаў, які замаўляў сабе стрым па City Skyline. Але я не паддаўся, я ўсё ж таки захацеў на траках пакатацца. О, Вільо Папертендас. Як мы шукалі, бляха, гэтую фабрыку ў Эстоніі. Не ў Эстоніі, у Літве. Я памятаю гэты стрым. Калі трэба было, бляха, спаць па 3-4 разы запар, каб дачакацца гэтай замовы з гэтай фабрыкі.
Так. Я спадзяюся, на кольцы зараз знойдзецца для мяне мястэчка тут унутры. Trzymaj się prawej strony. Так, тут два пасы, гэта добра. It's all about how you were with my parents. Yeah, but changed their mind. Ух, якое поле якаснае. And looking like you care, boy, that was hard to find. I caught feelings I could А цікава, што гэта яны вырошчваюць? Это feelings I could these жыта? Не, жыта ж не папулярна, жыта не вырошчваюць у Італіі. У Італіі максімум вырошчваюць пшаніцу, правда ж? А жыта там не кранаецца. Жыта гэта ў нас. Ой, мы спать хотим уже. Почервонели. Так. Колькі у нас? 78 километров. Не, мы павінны даехаць яшчэ да мандатаў нават. За тое, што мы не спім учасна. Давай, хутчэй разганяйся. right now. I'm living in a daydream. It won't leave my mind. Разогнаўся, заснуў. Не, яшчэ прыблізна у нас ёсць колькі там 2-3 хвіліны рэальнага часу, пакуль ён пачне засынаць. Так што я павінен паспяваць. Ужо бачу 49 кіламетраў, то бок ён не павінен заплюшчыць вочы надоўга. Але я памятаю, калі я гуляць пачынаў, яшчэ толькі вывучаў гэтыя механікі, я неяк прыснуў. Неяк прыснуў так вось за стырном. Раскалашмаціў, канешне, гэты цягач поўнасцю. Там колькі было? 78%. Я яшчэ здзівіўся, што яно пісала 78% пашкоджанняў. Там ці пад 80 был. Я не памятаю, дарэчы, вось дакладна памятаю, што лічба была проста неверагодна высокая. Але трак ехаў, то бок я даехаў да мэты, заснуўшы яшчэ 3 разы потым. Пасля таго, як я ўжо даехаў вось і нарэшце адпачыў. Потым на рамонт, які мне каштаваў амаль што кошты гэтага траку, цягача. Вось, але задачу я выканаў учасна. Na rondzie zjedź pierwszy zjazd. Там было проста патрабаванне такое, вельмі далёкі шлях. Zjedź w stronę. Так, чакайце, мне зараз трэба уключыць. О. Далёкі шлях быў на 14 гульнявых гадзінаў, то бок гэта прыблізна было 1,5-2 гадзіны рэальнага часу. Ось, і ён быў такі хуткі, то бок Na rondzie zjedź заказчык спяшаўся з ягоным атрыманнем. Ну, я таксама ляцеў добра там. Так, што, мы прыехалі, правда ж? Вон там сцяжок лунае. Ужо хутенька будзем на месцы. Чыгунка. Пескара. Шчыра кажу, я нават не ведаў, што горад Пескара існуе. І што ён знаходзіцца ў Італіі. Ой, з мяне географ то яшчэ. skręć w prawo, a następnie jedź dalej prosto. Jedź prosto. Так, яшчэ далей, вось там. У другі гэты паварот, правда ж? Правда ж. Skręć w prawo.
Так, давай, дзяўчына, давай. Все, мы на месцы, гэта зноўку у нас не цяжкі груз, таму нам няма чаго паркавацца. Прыгадаю проста, чаму я гэта адсочваю, таму што ёсць дасягненне, якое атрымліваеш за досвед, які атрымаў падчас паркавання цяжкіх ці надмерных гэтых грузаў. Вось. Таму усе гэтыя грузы трэба паркаваць самім. Так, тут нам у левый бок. Стоп, не хто тут быў. Люстэрка перашкаджае, але можна ехаць. Дзякуй Бог. Так, і адпачынак. Вось ён тут. Дарэчы, таксама незвычайна, што зоны адпачынка выглядаюць інакш, як ва ўсім свеце. Ва ўсёй Еўропе, давайце так казаць. У асноўным вось такія зоны нейкія, нібы аўтобусныя прыпынкі. Аўтобусныя паркі, лепш казаць. Прыпынак гэта ўсё ж такі трохі іншае. Усё, мы на месцы. Адпачываем. Так, ну што, шукаем наступную сабе замову. Дзе мы тут знаходзімся? Давайте паглядзім, куды нам можна яшчэ паехаць. Анкона, Флоренцыя, Тэрні, Касіно. Увогуле, тут не былі ні ў адным Катанцаро. Карацей, усё ўсходняе ўзбярэжжа, чым можна праязджаць. Балонія, Парма, Джэнуа. Ну, Ніцца, гэта ж Францыя, правда ж? Карацей, да халеры яшчэ. Так, Пескара. Трэба з Пескары браць. Наступны груз. Пескара. Не тое? Я не так написал? Так. Ну давай. Пескара, песцы. Да, блин. Песцы. Да, блейха-муха. Так, Улеон. Не. Кальяры. Не. Касино. О, это может быть. Давай сюда. Касино нам подыходит. Можа нават паспеем яшчэ адзін груз за 200. Павінна паспяваць, бо зараз 11:50 у мяне, то бок яшчэ гадзінка 100% ёсць, а гэтую замову мы на працягу 15-20 хвілінаў павінны скончыць. Так. Что за жарты? Ну только что ж была сдача, ну давай показывай навигацию. И она не тут, это наступный склад. Так, тут ось оно касино. Взяли, поехали.
О, з третьої спроби отрималося нормально прокануться. Все, едем у Кассино. Так, напереди 164 километра, але пам'ятаю, там дорога така доволі покручастая, надто шмат поворотів буде, тому не тримається вельми хутко, як на автобані, але плюс-мінус, все ж таки возьме свої там 10 хвилин. Заходка. Таке відчування, ніби дождю вже нема, а витирашки все входять взад уперед по сухому. Класно працює руховик, правда? О, Ян, вітаночки, що ви там везем? Щиро кажучи, я не ведаю, що ми везем, я навіть не шукав. Конечно, особисто used car batteries. Короче, ми акумулятори везем, які були використані. Тебе холерна кількість часу не було вже. Як твої справи, розповіді? Ти у суботу, завтра, як у тебе з часом? Ти зможеш погуляти у Helldivers, ні? Не мігранту. Завтра нема можливості. Жалко. Шкода. Що так.
А вось у нядзелю, магчыма. А, я не хачу ў нядзелю. Гэта заўсёды так, ведаеш, такі дзень. Звычайна, толькі калі будзе надвор'е гаўно, толькі ў гэтым выпадку магу пагуляць, калі будзем увесь час у хаце сядзець. А то, ведаеш, вось на мінулым тыдні, у нядзелю, пагулялі так добра. Пашпацаравалі па гэтых парках мясцовых, амаль што 20 кіламетраў нашпацаравалі. Так добра было і з раніцы, і ўвечары, ай-яй-яй, проста. Прыемна было не толькі за тое, што ты столькі прайшоў, а проста і цела нават ачуняла, неяк узбадзёрылася. Пайду паклікаю дажджы. Разумею, што заўтра справы ўсё такое, з сабакам пагуляць. У вандроўку нават з'ездзіць, пайду паклікаю дажджу. А то уже, слухай, давно не гулялі. Мне падаецца, 3 тыдні таму апошні раз было, правда? А то нават 4 ўжо. Нейкія горы, бляха, падымаюся тут. Так, даўно. Так, у мяне працы было, зараз яшчэ чытаю шмат, Таму і не заходзіш, я так разумею. А то я падумаў, можа табе сталкер не падабаецца, то ты неяк яго мінаеш. На стрымы не зазіраеш ніяк. А яшчэ на гэтым тыдні прыязджала кнігаўка, дык у мяне мінус 500 злотых. Спачуваю, але гэта добрыя 500 злотых. Разумею цябе. Эх, на жаль, нема Беластоку кнігаўкі. Я б да іх кожны месяц завітваў бы. Яны ж адкрылі крамы ў Варшаве і у Познані хіба што. Ці ва Ўроцлаве, я ўжо забыўся. Але крацей, на поўдні Польшчы адкрылі. Яна там працуе няпоўны дзень з 11 па 18 гадзіну хіба што. А што набыў сабе на 500 злотых? Што купляў? Што ўжо будзеш чытаць? Бо я наступную кніжку сабе 100% буду купляць Ведзьміра, калі што. Хачу перачытаць, па-першае, а па-другое, абавязкова куплю яе на кнігаўцы. О, вось мы ўжо на месцы. Я ж казаў 10 хвілінаў. Вось ужо наш сцяжок. Я сталкер не гляжу, бо калісьці хачу сам пагуляць, а Вайлгард прынцыпова. Не, ну на Вайлгард я ж не стрымлю, таму я не ведаю, глядзіш ты не глядзіш. Цалкам, канешне, аўдыторыя не заходзіць Вайлгард, на жаль.
На жаль. Але што я табе скажу наконт Dragon Age? Я ўжо казаў толькі, што звычайна калі здымаю відэа, то бок гэта ў мяне сыходзіць прыблізна 1,5-2 гадзіны. Вось. І пакуль што, па-першае, нічога такога прапагандысцкага і не заўважыў. Так, это зноўку звычайны груз. Просто аддаем. Вось. Прапагандысцкага, як ты казаў там, да, можа калісьці з'явіцца, не ведаю. Але гульня мне пакуль падабаецца. Сама гульня. Я б сапраўды яе прайшоў быў. Пакуль мне цікава. Вось колькі ўжо атрымліваецца гэта, я прагуляў яе 3 гадзіны. Так, 3, мабыць, 4. І пакуль што, не гледзячы на тое, што завязка сюжэту яна дурная нейкая была, але сам геймплей вельмі просты, самі гэтыя вось падзеі, якія адбываюцца, якіх ты ўдзельнічаеш. Асабліва мне спадабаўся вось апошняя серыя была, дзе мы трапілі ў горад, які быў атручаны тыпу як зерг. Памятаеш, калі ты StarCraft гуляў, там у іх ёсць такое паразіт, які чапляецца на будынкі тыранаў, вось, і пачынае там імі кіраваць. Вось, прыблізна тое самае ў гэтым было. Мне спадабалася, карацей. Хачу больш. Было цікава. Так, далей, вось я і набыў першыя 4 часткі Вядзьмара. Зяні я ўжо прачытаў. Валадар пярсцёнкаў, другую частку. А вось, дарэчы, Валадар пярсцёнкаў, я да яго стаўлюся, ну, пакуль сумнеўна, ведаеш? Магчыма, мне трэба нешта змяніць у сваёй галаве, каб ставіцца да гэтага, бо я ў арыгінале чытаў колькі. І яна ж у кінатрылогіі зроблена, то я вось першы, другі прачытаў падзеі першай і другой часціны. Вось. Так, што ў нас там па стаміне? Трэба паглядзець. А вось усё астатняе так. Я вось Ведзьмара, дарэчы, я чытаў на расійскай мове вельмі даўно. Гэта было прыблізна там у 12-13 годзе, а можа пазней, не ведаю. Вось, і я зараз хачу проста перачытаць, таму што для мяне Вядзьмар быў велічэзным адкрыццём. Наколькі гэта старанна зробленая, выдатная кніга. Просто цуд. Так, мы зараз у касіно. Куды ты паляцеў? Куды? Гэты геймпад? Так, у кальяры. Не, кальяры не цікавіць. У Джена. О, Джена выдатна. І ў нас амаль што гадзіна. Супер. Вязем. Вязем. Стоп. А дзе наша Джена? Касіно Джена. Так, сет. Мы тут ачапляем яе. Все, зразумеў. Просто выдатна. Ось так. Take job. Так, вось наш груз. Чакай, зараз прачытаю, што напісаў. Калі напісаў, конечно. Так, нашыя машыны осені. Збоку. Эх. Старая галеча. Чапляемся. Поехали. Не кажи, дзяўчына, рушайма. Так. І вось сюди. Так, буду першы раз чытаць, бо раней чытаў толькі Хоббіта, а ўсё астатняе праз кіно і гульні. Ага. Великая вандроўка Хоббіта туды і наадварот. Так? Туды і обратно. Хоббіт кніга і кіно. Адзінае, што мне не спадабалася з гэтага сусвету. У гэтым сэнсе. Ну,
Блін, мне не спадабаўся, дарэчы, трылогія Хоббіту, і я табе так скажу, што я вельмі роўна стаўлюся да гэтай кінатрылогіі Валадара Пярсцёнкаў. Калі я чытаў кнігу, зноўку паўтаруся, у арыгінале, магчыма, гэта неяк уплывала, то мне падабалася значна больш. Гэта было, дарэчы, пасля прагляду трылогіі. Я чытаў кнігу, і мне кнігу было цікавей чытаць. Зашмат было лепш, чым глядзець. Не ведаю, з чым гэта звязана, можа проста з тым, што ў сваёй галаве нешта там уяўляеш, ці можа з-за таго, што матывацыя герояў, яна лепш прапісаная ў кнізе, ніж ты глядзіш гэта на экране і можа нешта прапускаеш. Не ведаю. Але вось Толкін для мяне ён не... Ну, можна сказаць, што не заходзіць. Так, гэта добрыя раманы, так, гэта добрыя прыгоды, шмат чаго добрага, шмат падтэксту, шмат філасофіі, дарэчы. Але проста, ну, напэўна, не маё. А вось Ведзьмар, я кажу, я быў настолькі захоплены гэтымі думкамі. Там адзінае, што прыйшлося мне троху пачакаць, пакуль Сапкоўскі раскрые Геральта. Раскрые лепш не Геральта, а раскрые сусвет. Таму што ён пачынае з аповедаў, якія нібы зробленыя на базе нейкіх баек, казак. Але гэта трэба ператрываць, каб зразумець, з чаго будзе складацца лёс Геральту. Ды і ў прынцыпе потым уся кніга будзе пра тое, ці гэта лёс, ці ён сам вырашае. Вось Цыры таксама з'явіцца, і там будзе паўставаць часам гэтая праблема. Ну то бок. А ўжо што асабліва мне спадабалася, дарэчы, вось гэта было незвычайнае адкрыццё для мяне, бо я у той самы момант чытаў яшчэ паралельна Быкова, вось, які проста ўражваў апісаннем вайны, пакутаў і все такое. Усё, што звязанае з вайною, так, з савецкай уладай і гэтак далей. Вось, то бок, як гэта адбіваецца на звычайным чалавеку. У Сапкоўскага таксама вельмі глыбока і вельмі незвычайна, я б сказаў, паказана адношанне да вайны. Проста я быў настолькі ўражаны, што хадзіў, мабыць, тыдзень яшчэ неяк з розных бакоў разглядаў ягоны падыход, ён настолькі цудоўны аказаўся. Проста ахерена, што вось у фэнтэзійнай кнізе настолькі глыбока падысці да стаўлення да вайны. Проста ахуенна. Іншых словаў няма. Кіно мне вельмі падабаецца. Я лічу гэта кіно адным з найлепшых, ці стары казаць, што зараз ужо так не здымаюць, але сапраўды Ведзьмара пачытаю, кажу, як мне добра. А кіно ты маеш на ўвазе Валадара Пярсцёнкаў. Я так разумею. Ну, сапраўды, дарэчы, неяк эпікі яны адышлі, зараз сапраўды ўжо даволі даўно так не здымаюць. Нават Рыдлі Скотт выпускаў свае фільмы, яны ўжо не былі настолькі эпічнымі, як гэта зрабіў Джексон. Джексон жа здымаў трылогію. Хаця уж хто, а Рыдлі Скотт ведае, як здымаць эпікі. Так, ніхто не здымаў такі эпік, не ведаю, гэта маё дзяцінства, такое ўражанне. Ну так, канешне, гэта хіба што можа быць нават і асноўным адбіткам на тваіх ўражаннях і ўспамінах, бо сапраўды эпік атрымаўся яго вельмі выдатна, асабліва другая частка. Вось першая не такая эпічная, як другая, а трэця я не ведаю, яна такая ўжо скамячаная, што
Я ўжо нават і забыўся палову гісторыі, апроч фіналу, дзе Фродо самому сабе супрацьстаяў, калі спрабаваў выкінуць гэтае кольцо. І вось, ну, там просто да халеры сімваляў гэтых, які выкарыстоўваў Толкін, і тое, што менавіта, боже, як яго, наша гэта, з вялікімі вачыма, Голум, менавіта Голум, стаў прычыною таго, што кольцо загубіла, ну, лишь кольцо загубіла самое сабе, вось так гэта выглядае. То тут, конечно, я ж кажу, гэта кінастужка і літаратурная серыя, яна больш філасофская, ніж, як гэта сказаць, чалавечая, да? ці гісторыя жыцця, ці нешта псіхалагічнае. Таму трэба разумець, трэба ведаць, што меў на ўвазе Толкін, што хацеў распавесці. Ой, паспяваем. Так, телепас справа. Нешта падобнае эпічнае, можа быць, і здымалі, дарэчы, Рыдлі Скотт, калі здымаў апошнія часткі Чужога. Як яны там былі? Там былі разважанні пра паходжанне чалавека, пра паходжанне веры і ўсё такое. Нешта такое блізка да рэлігійнага ажно было пытанне. Там таксама было знята эпічна гэта ўсё, але проста сама гісторыя, сам падыход занадта быў суб'ектыўны. Не такі, не кранаўся, скажем так, маіх поглядаў на гэты свет. Ён не зачапіў мяне ні эмацыйна, ні... Што тут такое у нас? А, гэта просто так стаіць, добра. Няхай стаіць. Вось, то бок яны не зачапілі мяне ні думкамі, ні уражаннямі, вось так скажем. Занадта суб'ектыўна Рыдлі Скотт падышоў да рэалізацыі свайго эпіку. Для мяне назаўсёды Чужыя гэта застануцца хутчэй попкорнавым нейкім фільмам, ніж яго рабіць нейкім там філасофскім творам. І ўсё роўна з усёй серыі, калі мы кажам пра Чужога, з усёй серыі першая часціна ўсё роўна ніяк не была пераўзыдзённая. Ніводнай часціны. Першая была і філасофская, і саспенсавая, і ўсё такое. А другая экшен на экшене, просто добры экшен-муві. Трэцяя, ўсё астатняе просто я лепш змаўчу. Там просто быў нейкі трэш. Смецце. Трэцяя, чацвёртая, памятаю, просто фейспалмы сабе прыбіваў штораз. Якую лухту пачаў версці гэты бляха Рыдлі Скотт. Я толькі першую глядзеў. З Чужога ты толькі першую часціну глядзеў, больш ніякай. То бок ты гэты сусвет увогуле не вывучаў, так? З чаго ўсё пачалося? І куды, чым гэта ўсё завершылася на бягучы момант? А, ось яно што. Тады зразумела. Не, ну насамрэч, гэта толькі калі табе падабаецца, можна было б гэтым займацца. А па факце, вось мой досвед, мае веды пра гэты сусвет, ну, не варта. Гэта проста страціш вялікую колькасць часу на вывучэнне і будзе марна з улікам таго,
да чаго Скотт прывёў гэтую серыю ўсю. Шчыра кажучы, гэта сапраўды файнае кіно, але гульня мне больш спадабалася па колькасці эмоцыяў. Ну, так, ну, дарую ўсё ж такі, але гэта 70-е гады. Ужо колькі прайшло, бляха? 50 гадоў. Амаль што, як знялі чужога першага. Мне падаецца, яго ж знялі там у 78 ці якім годзе. Можа, канешне, блытаю, але... Можа і не. All the choices you made, did you make them again, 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 again? All the lies that you told, did you believe in them? Але з такіх старых мне больш за ўсё падабаюцца «Зорныя войны», тыя, што да 2000-го, то бок і першая часціна ў тым ліку, правда? Бо другая выйшла ў 2001, калі не памыляюся. Я пераглядаю калі-нікалі. А ведаеш, што дзіўна? Хоць я, магчыма, не, я ведаю, што я ж старэйшы за цябе, але мне наадварот падабаюцца першыя 3, а апошнія 3 не вельмі. Не ведаю чаму. Адзінае толькі мяне выбешвае, як прапісалі Скайуокера, Энакіна, у другой часціны. Але першая і трэця просто вау. У другой экшн просто вау. Зроблены. Адзінае толькі я кажу, вось гэты адносіны каралевы Медалы з Энакінам прапісаныя неяк так. Я не паверыў увогуле, нават блізка. Усё астатняе просто топ. Лукас зрабіў лепшую сваю працу, мне падаецца, за ўсё жыццё вось гэтымі 3 часцінамі. І 4, 5, 6 ўжо не такія. Мабыць, вось адзінае, што ў мяне ўзнікае велічэзная павага, калі ты глядзіш 4, 5, 6, калі ты разумееш, у якіх умовах гэта ўсё рабілася. Што камп'ютараў сучасных не было, што ўсе спецэфекты яны зроблены настолькі з такой хітрынкаю, выдумкаю, вах просто. А тое, што зараз здымаюць жах, ну, блин, зараз здымаюць інакш. Я вось, дарэчы, добрую фантастыку... Ну, не ведаю, не, давай, Дюна, вось. Усё ж такі Вільнёв зняў добрую фантастыку. Мне падаецца, гэта добра. Сектор номер 9, вельмі добрая фантастыка. Троху псіхалагічная, можа нават занадта псіхалагічная, як яго, не ўварванне. Так, мне сюды, я спадзяюся. Ці прышэсце, как яно там называецца, калі на зямлю прыляцелі такія караблі, як бабовае зерне такія, ну, як зернікі такія, ведаеш, насенне нейкае. Вось, і стаялі. А людзі спрабавалі з імі неяк паразмаўляць, потым адная дзеўчына, доктар навук лінгвістычных, там пачала з імі, вось гэта таксама добрая фантастыка. Яна іншая, гэта не эпічнае нешта касмічнае, імперыум і гэтак далей, але, ну, круто, але круто. А ўвогуле, вось, калі казаць пра фантастыку, у цэлым, я лічу, што найлепшы сайнс-фікшн гэта быў зроблены этим Азімовым. Просто любы твор бяры яго па фундацыі, так, як гэта называць, foundation. Заснаванні, незаснаванні, крацей, foundation. Любы твор вазьмі, а потым яшчэ перачытай усю ягоную серыю «Я робот», ты просто ахнеш, гэта неверагодна якасны, прадуманы, дэталізаваны сусвет.
лепшае, што сайнс-фікшн я калі-небудзь глядзеў і чытаў, проста лепшае. Спачатку знялі 4, 5, 6. Так, я зразумеў цябе, так, я зразумеў. Першая часціна 4, 5, 5, 6. Але мне больш падабаецца першая, другая, трэця. А ты, дарэчы, ведаў, што Азімоў, я вось толькі калі прачытаўшы ягоныя раманы, там нешта знаходзіў, аказваецца, Азімоў быў народжаны у Беларусі. І калі саветы напалі на Беларусь, адарваўшы ад Польшы, то яны пераехалі з сям'ёю ў Амерыку. З заходняй Беларусі. Вось, а ён быў малы яшчэ, калі што. Але тым не менш стаў сусветным вядомым пісьменнікам. Круто. Лічы, што беларус. Нічога не чытаў. Ну, я тады табе прапаную, ведаеш што? А пачні з серыі «Я робот». Магчыма, яна табе зойдзе, бо ты праграмістам працуеш, магчыма, у цябе такі ўклад розуму, і табе яно зойдзе лепш, чым ты пачнеш з Foundation. Таму што там Азімоў упершыню надрукаваў разбор канфлікту 3 правілаў. Гэта ж, калі што, Азімоў прыдумляў правілы. Першае правіла – ніколі не шкодзь чалавеку. Другое правіла – ніколі не даводзь, каб чалавек пашкодзіў сам сабе. І трэцяе правіла – беражы сабе, то бок, беражы робота. І вось яны ў такой іерархіі выбудаваныя. І Азімоў у першых раманах серыі «Я робот», ён акурат такі мадуляваў, тэставаў вось гэтыя ход думак робота і знаходзіў, як сапраўдны тэсціроўшчык, ён знаходзіў хібы, у якіх выпадках, у якіх умовах гэтыя правіла маглі б былі парушаныя быць. Крацей, я настолькі быў захоплены гэтым, што вау. Таму што ты чытаеш і разумееш, што сапраўды падаецца чалавеку, што гэта вельмі простыя 3 правілы, якія павінны працаваць як true-false, але не халеры, яно так не будзе працаваць. Шмат умоваў, калі гэта не будзе працаваць, калі штучны інтэлект будзе абіраць іншы шлях, і якім чынам штучны інтэлект будзе знаходзіць гэты шлях. Гэта ўсё вось у серыі раманаў «Я робот». Хачу лічыць беларусамі, якія ў беларуса не шукаюць караны ў кожнай з надзеі знайсці карані беларускай. Хацелася б, каб так было, але насамрэч у сучасным свеце гэта немагчыма, Ян. У любым выпадку ты не можаш камусьці з беларусаў, напрыклад, вазьмі Алексеевіч. Яна ўсё жыццё займаецца расійскую мовою, піша і так далей. Яна ганарыцца беларусамі, пры гэтым вялікую частку свайго жыцця жыве за мяжою. То бок у ёй хапае тых момантаў, якія я не падтрымліваю, але пры гэтым, яна беларуска, бо яна сабе лічыць беларускаю. І давай так, яна прасоўвае беларушчыну, як ні круці, няхай сабе праз расійскую мову, але прасоўвае. Хацелася б, канешне, каб у Беларусі былі умовы такія, што ўсе беларусы хацелі б жыць у Беларусі. Але пакуль гэта немагчыма. І так было вельмі даўно. Марк Шагал таксама стаў вядомым па-за межамі Беларусі. Пісьменнікі працавалі і жылі вялікай колькасцю па-за межамі Беларусі. Але пры гэтым беларусы. Не бярэм, канешне, Караткевіча, Коласа, Купалу.
безумоўна, гэтыя класікі, але, ну, калі ты цікавішся іх гісторыя, іх біяграфія, ты разумееш, што ціск на іх быў неверагодны. І шмат чаго яны рабілі з ціску і з-за ціску. Яны пісалі, яны неяк хітрылі, хавалі вобразамі так, прама, а потым прама. То бок, ну, Івана Мележа возьми. Івана Мележа, які напісаў шмат раманаў прапагандысцкіх, просто усратых, але пры гэтым людзі на балоце, які настолькі грунтоўны, настолькі псіхалагічны, што просто, бляха, ні адзін, блін, прабачце, Дастаеўскі просто да пятаў не дастае Івану Мележу ў гэтым. Разумееш? Ён як ніхто ведае беларусаў, напісаўшы гэты раман. Так, цэлы час проста. Нават не ўзгадваю я пасля апошняга інтэрв'ю. Так, я просто лічу, гэта ўжо старасць, ведаеш? Гэта просто старасць, гэта ў чалавека ўжо змены адбываюцца ў галаве. І гэта крыўдна. Шкада гэтага, вельмі шкада. Але як ёсць. О, 34 километра. Мы покуль тут за літаратуру, за кіно, мы ўжо даехалі, куды нам трэба. Хутенька. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Hold your breath and hold me tight. Messing with your mind. My eyes are sharp like your blade. Drive your mind insane. А табе, Анюта, падабаецца, калі гэтая баба кажа цэлы час проста? Мімасная фраза такая. Я заўсёды раблю гэтую хібнасць на старасць, таму і пазняку дарую глупства. Так, з пазняком амаль што тое самае, адзіна ў яго прафесійная дэфармацыя, але глупства, якія ён кажа, з'ехала. Ну, блін, па ёй бачна, слухай, паглядзі, як яна выглядала ў 20-м годзе. Так, калі мы ўсе паўсталі супраць гэтага гаўна. І як яна сёння выглядае. За 4 гады яна змянілася нават знешне. Гэта, ну, вось пастав побач, і ты скажаш, што, блін, ці гэта другі чалавек, нейкі іншы, ці проста сястра нейкая, там, разумееш. Але гэта не тая, Алексеевич, зусім не тая. А што датычна пазняка, то ведаеш, што вось мяне заўсёды ўражвала здольнасць такіх людзей, як ён, здольнасць, якая складаецца ў тым, што апроч глупства часам, якое з яго сходзіць, недзе там сутнасці ён правы. Skręć w prawo. Бо я памятаю, як я ў канцы 90-х зацікавіўся ім, нешта там пераняў, як я гэта трансляваў, напрыклад, сярод сяброў. Усе смяяліся. Я ж кажу, вось, уже не першы раз кажу, што вось яны літаральна смяяліся з гэтых думак, пакуль не прыйшоў 20-й год, пакуль просто вось усё гэта, аб чым мы разважалі, аб чым разважаў, дарэчы, у сярэдзіне, ў канцы 90-х пазняк, яно просто вось вылезла. То бок, гэтыя думкі, вось гэтая сутнасць рэжыму, сутнасць адносінаў, якія складаліся, якія будаваліся, яны толькі праз гэту вось вялікую колькасць дзён, Wykonane. гадоў, яна стала ўяўная. Так, у нас паўгадзінкі ёсць.
У нас 25 хвілінак ёсць. Давайте, можа, нешта і знойдзем, правда? Нам зараз трэба адпачыць. Адпачыць. Дзе мы можам адпачыць? А мы можам адпачыць. Трансформатор нейкі. Давай назад. То бок, мяне больш за ўсё цікавіць у самому сабе зараз. Вось калі ты сустракаеш такога чалавека, які па сутнасці ён правы. Але вось па кроках, якія ён прапануе, які ён робіць, ён не правы, то як быць? Як зрабіць так, каб сутнасць на гэта працавала, ягоныя парады, ягоныя веды, ягоны досвед і ўсё такое. І пры гэтым пры ўсім не даваць яму дзейнічаць самому, бо ён зруйнуе проста ўсё. Як абмежаваць яго? Так, я ведаю, што я засынаю. Хутка ўжо. Вочы закрыюцца, заплюшчацца. А мы ўжо пазяхаем не аднойчы. О, вось тут ёсць адпачынак. Сюды. О, выдатна. Спімо. Так, а я больш казаў, што зараз беларусы шукаюць нейкіх герояў, каб кімсьці ганарыцца, замест таго, каб самім рабіцца ў тых, кім можна ганарыцца, у іншых і спрабуюць прысмактацца да гэтага. А гэта не зараз, Ян, гэта заўсёды было. Гэты прынцып, ён... Ой, бляха, куды мы прыехалі, дзе мы... Як горад называецца? Гэта... Уласцівасць чалавека такая, мы ў Джэнае. Генуа. Уласцівасць чалавека такая, бо паглядзі, якім чынам чалавек абірае сябе, напрыклад, за каго заўзець у спорце. Так, Джэнуа, да Джэнуа не. Марсель не, Рым не, Ніцца не. Так, Верона не. Флоренція. О, Флоренція можа быць. Чакай. Франкфурт не, Ніцца не, і ўсё. Флоренція. А давай паглядзім на светавую мапу Флоренцыі, ці мы былі ў іх. Ліворна, Флоренцыі не былі. Выдатна. Гэта проста уласцівасць чалавека, якая прыводзіць да поспеху. Так склалася гістарычна. Так. Вось, ну. Спадзяюся, мы адведаем Флоренцыю, а не праедзем паўз яе. Гэта скончыцца блага, такі парадак рэчаў. Гэта не скончыцца блага, Ян. Я ўпэўнены, што гэта не скончыцца. Я адзінае, што магу параіць табе ў гэтым выпадку, не спыняцца самому. Не даводзіць гэтую думку да абсалюту, што ўсе павінны ёю карыстацца, інакш вось гэта прывядзе хутчэй да ўсё да калапсу. А сапраўды быць самому лепшым. Не зупыняцца, не аглядаючыся на меркаванне іншых, тых, хто не прафесіянал у гэтай справе, нічым такім. Проста ісці сваім шляхам. І як паказвае маё жыццё, проста калі ты ідзеш, калі ўпэўнены ў сабе, транслюеш гэту ўпэўненасць, менавіта не тое, каб насаджаць гэта, а проста транслюеш гэту ўпэўненасць, што ты цябе ніхто не схіліць, ты так, карацей, ты як нейкі вол, які цягне гэты плуг і араеш зямлю, ты яе даараеш да самага канца. І людзі будуць гэта бачыць і будуць прыядноўвацца да гэтага рана ці позна. Таму што яны будуць бачыць, што справа робіцца, яна ідзе, ты не зупыняешся, а гэта азначае для іх што? Правильно, гэта азначае для іх поспех. І да цябе трэба прыядноўвацца.
Я табе просто так скажу, што з чаго палягае мой досвед, калі я гэта на сваёй скуры адчуў. Уласна, я паступаў ва універсітэт, які насамрэч лічыцца кепскім універсітэтам і абраў амаль што найгоршую. Па сваіх ведах, па сваім досведзе, я амаль абраў горшую сваю спецыяльнасць. То бок сярод факультэтаў там ведаеш, статыстыка вядзецца і ўсё такое. Вось, нічога, прайшлі праз экзамены, не гледзячы на тое, што у адрозненне ад усіх, хто паступаў туды, я здаў на выдатна ўсе экзамены паступовыя, уразіўшы пры гэтым камісію экзаменацыйную, якая нават на экзамене не аб гэтым паведаміла, што проста вельмі рэдкі момант, калі да іх прыходзіць патэнцыйны студэнт з такімі ведамі, няхай сабе, але што пайшло далей, то уразіла ўжо мяне, менавіта я сваімі ўчынкамі гэта зрабіў, што я прыйшоўшы ў групу, якую сфармавалі там выпадкова, паставілі старастаю групы чалавека, які быў проста меў не ваенны досвед, як гэта падаецца, ён проста быў старэйшы, па-першае, па-другое, прайшоў армію. Вось, усё, гэта адзінае, на чым яны базаваліся. Пры гэтым група ніяк вучыцца не хацела. Сярэдні бал пасля першай сесіі быў, ой, каб не спіздзець табе, каля 3, 3,1 ці нешта падобнае. То бок, праходзілі ўсе надта хірова. Потым была размова ў дэканаце і гэтак далей. Я стаў старастам. І, нягледзячы на тое, што студэнты бухалі, там, невядома што рабілі, а я вучыўся, я рабіў навуковыя працы, я выступаў на канферэнцыях, я прадстаўляў факультэт, цэлы факультэт на зборы універсітэту, я працаваў пры гэтым пры ўсім, бо бацькі мяне не падтрымлівалі, скажам так, фінансава. Вось, я быў сам па сабе. Не скажу, што было цяжка, гэта было круто, насамрэч. Мы скончылі па 5-бальнай сістэме, калі што, сістэме. І мы скончылі універсітэт, моя група мела 4,37. То бок, у асноўнай масе усе проста гледзячы на мяне, размаўляючы са мною, камусьці дапамагаўшы, камусьці недзе парадаю, недзе чымсьці, з кімсьці нават хадзіў працаваць, таму што была патрэбная яму праца. Хтосьці там ажаніўся, яму хутка былі патрэбныя грошы там і гэтак далей, вырашалі ўсе справы. То бок мы проста жылі жыццё, але я шоў да сваёй мэты ўпэўнена, таму што, ёсць жыццё, ёсць мэта, чаго я хачу дабіцца. І гэта проста так, проста таму што я быў побач, шмат людзей, хто проста пайшоў за мною, пачалі вучыцца. З маёй групы засталіся ва універсітэце 3 чалавекі, пайшлі на гэтых кандыдатаў навук і гэтак далей. Вось, карацей, быў вынік вельмі якасны. Я яшчэ раз падкрэслю, я нічога не рабіў такога, каб хтосьці за мною ішоў. Я рабіў сваю працу. Я проста рабіў сваё. Мне было начхаць, што людзі бухаюць, і на халеру тут вучыцца, бо з гэтага ўсё роўна нічога не будзе. Будзе. Калі ты будзеш што-небудзь рабіць, то будзе. Усё, што я адказваў у такім выпадку. За 5 год вынік такі, што я задаволены гэтым вынікам. І дзіўна, але потым было тое самае ў жыцці, калі ты з кімсьці працуеш. Канешне, людзі жадаюць, каб усё было коротка, хутка, быстро. Тут я не ведаю, нагу падняў, перадануў, вось табе $1000. Не халера, не. Так не бывае. Трэба проста рабіць. Не аглядацца ні на кого, нікога не абвінавачваць, бо гэта наадварот адварочвае ад цябе людзей. Ты проста вынікамі сваёй працы дакажаш ім, што яны былі неправыя. Вось і ўсё. Так,
Дык усе вакол агентура, што я магу з гэтым зрабіць? Агентура. Дарэчы, о, слухай, вось ты узняў гэтае пытанне, каму давяраць, а каму не давяраць. Я таксама доўга хваляваўся на гэты конт, ведаючы, што мяне чакае на тэрыторыі Беларусі, але потым супакоіўся. Проста, зноўку ж, засяродся на нейкай дзейнасці. Проста рабі. Калі патрабуецца камусьці даверыцца, давярай. Проста узважвай усё і не рызыкуй ніколі сваёй волей і жыццём. Вось і ўсё. Калі ты рызыкуеш толькі грашыма, рызыкуй. Заўсёды рызыкуй. Грошы нічога не вартыя. Адзінае толькі, безумоўна, мей пад гэтым грунт, што ты умоўна, зарабляючы $1000, павінен аддаць 800 на падтрыманне сям'і, так, ці сябе асабіста. Усё астатняе рабі што заўгодна. Ёсць думка, што гэта выстраліць, рабі, страляй, як кажуць. На гэтыя $200, якія застаюцца. Усё на 36 чырвонае. Не, чакай, у гэтых момантах на 0 трэба ставіць. Калі, бляха, я забыўся заправіцца, але мы дацягнемся. 217 кілометраў мы даедзем. На 0, усё на 0. А дарэчы, а чаму не? А чаму б не стаць наступным покерным чэмпіёнам? Вось ты ж ведаеш, што хлопец з Магілёва 4 разы ўжо выйграў турнір, ужо зарабіў за сваю кар'еру больш за $8 мільёнаў. А як табе, чалавеча? Што яшчэ можа любога, просто вось любога вазьмі беларуса і скажы яму: я, бляха, дасягну таго, што зарабіў $8 мільёнаў. І я вось прытрымліваюся вось такіх меркаванняў, такіх думак. І я даю табе 99%, што гэты чалавек рана ці позна проста будзе трансляваць тое, што слухай, вось са мною размаўляў вось гэты чалавек. Ты ўяўляеш, і я ягоныя думкі раздзяляю. Проста таму, што ў цябе 8 мільёнаў, таму што ты паспяховы хлопец. І 36 чырвонае можа спрацаваць, калі гэта будзе мець нейкі карысны вынік. Просто я ведаю, што асноўная маса людзей, ну цяжка ім піліць у адным накірунку, цяжка. Тут з гэтым нічога не зробіш, чалавек стамляецца. Тут важна знаходзіць яшчэ момант, каб не прапусціць той момант, калі табе патрэбен адпачынак. Як усе любяць паспяховы поспех, так і ёсць, Анют, ты абсолютна права. Паспяховы поспех, ён прываблівае. Галоўнае толькі не трансляваць гэта як паспяховы поспех. Транслюй гэта іншымі справамі, учынкамі, паказвай гэта праз фота, відэа, але каб гэта не выглядала вось так вось, як дурніца нейкая. І ўсё. Толпы, просто тлум, натуральны тлум прыхільнікаў табе забяспечаны. І ў гэтым тлуме твоё меркаванне будзе асноўным, ты будзеш кіраваць. У мяне Аня ведае, што я калісьці быў гэтым прадседателем кааператыву жыллёва-будаўнічага. Колькі разоў ты нават не ўяўляеш, мяне спрабавалі спіхнуць гэтыя пасады. Проста так вось, проста таму, што людзі хацелі займаць гэтую пасаду ад таго, што яны хацелі быць прадседателем. І ўсё роўна, пакуль я не сказаў, што я сыходжу сам, ніхто мяне так і не скінуў. Таму што усе бачылі, чым я займаюся, як я гэтым займаюся, мае тлумачэнні, мае аргументы, чыннікі розныя і гэтак далей. І агульным галасаваннем пакідалі.
Дарэчы, вон Аня, напэўна, ведае больш за мяне, бо я, калі мы пераехалі ў Польшу, я сышоў з чату нашага. Але, напэўна, усе грошы, якія мне ўдалося скапіць на нашых рахунках кааператыву, яны ўсе зніклі, правда ці не? На бягучы момант. Альбо ты іх за краты. Не, так не трэба, ты што? У нас вусаты ў гэтым вельмі спрактыкаваная асоба. Няхай гэта ён робіць. Няхай гэтая спадчына будзе ягоная. Я на гэта не прэтэндент. Запавольваемся. Prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Gotta stay away from all your games, yeah. I know that I found somebody else to love me one day. You'll realize the grass ain't Так, greener так, on так. the other side. Зараз падрэжа мяне гэты чалавек на зялёным цягачы. Як выдаў бор. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. So now I gotta say goodbye. Zjedź w prawo. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź w Take lewo. down and emotions feel like I never did before. Life shows him and spoken reels of the movie I ignored. Blue skies on a broken sea and I'm stuck up on the shore. I never thought you could see me, but you did. All I know is we're here, that they took us somewhere. So what they say we're called is falling out of line. They don't know the two of us are colorblind, yeah. Так, ну вось мы на месцы. Вось він наш сцяжочак. Ужо адлунае зараз. Літаральна секунду і ўсё. Ай, Вольва, добры ўсё ж такі цягаш. Проста цудоўна. Працуе, цягне ўсё. Нават гэты прычэп, які зараз цягну, я проста не адчуваў. Усё. Мы на месцы. Мы зрабілі 19 гарадоў ужо. Я спадзяюся, вам бачна злева ўнізе. Не бачна. Ну, все роўна. 19 гарадоў, якія мы адведалі у Італіі. Вось. На бягучы момант з Еўратрак сімулятарам усё. Увечары мы будзем гуляць у Сталкер, як заўсёды. І гэта будзе апошні раз на гэтым тыдні, не апошні раз у цалкам, таму што планы, якія ў мяне на Сталкер, што на наступным тыдні мы будзем гуляць. Ян, табе вялікі дзякуй. Я ўжо засумаваў па табе, насамрэч.
Вось, было вельмі прыемна з табой паразмаўляць. На наступным тыдні, хутчэй за ўсё, мы будзем гуляць 2 разы на тыдзень. Наступныя 2 тыдні, давайте так вылучаць, увечары. Хутчэй за ўсё, гэта будзе аўторак і чацвер. Я яшчэ не ведаю, і табе, Анюта, дзякуй за стрым, заўсёды рады табе бачыць тут. Вось. І на астатнія дні у нас будуць танкі, канешне, бо ў танкі надта мала стаў гуляць, а хочацца больш. Гэта будуць Еўратрак, і гэта будзе, канешне ж, SnowRunner разам з РВ. Вось, будзем усё гэты справы здымаць, і хутчэй за ўсё на наступным тыдні, каб падняць свае прагляды, каб прывабіць новую аўдыторыю, буду здымаць трохі шорцікаў. Трэба будзе парабіць. Звычайных, маленечкіх, гэта хутчэй не да вас, гэта так проста ў паветра аб планах. Відэа жа будзе выходзіць таксама, як і на мінулым тыдні, 6 разоў на тыдзень. Панядзелак, аўторак, Вейлгард, серада, чацвер, Cities Skyline, пятніца, Farming Simulator, ну і субота у нас Construction Simulator. Пакуль што так, я ўперадзе яшчэ 2 тыдні такога вось марафону. Спадзяюся, мы дамовімся аб нечым і па Helldivers хутенька. Таму надоўга не развітаемся, пабачымся о 7 вечары па польскім часе, таму усім да пабачэння і добрага дня, добрай пятніцы. Пакуль.